Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра горад Беларусі Менск. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Дзе і калі пачынаўся Менск? Менск пачынаўся не там, дзе сёння стаіць сталіца Беларусі. Ён пачынаўся на рацэ Менка. Гэта 10 кіложметраў за кальцавой сучаснай. Там было першае гарадзішча, і на сённяшні момант там знаходзіцца музей гораду Менску. І вось менавіта там, на гэтым замчышчы, гарадзішчы, пачынаўся Менск. У 1067 годзе адбылася бітва на рацэ Нямізе, і горад быў спалены. І вось менавіта гэта ёсць першая ўзгадка пра Менск. Ад гэтага горад вядзе сваё летазлічэнне. Галоўныя гістарычныя кропкі ў развіцці горада. Па-першае, гэта першая ўзгадка. Гэта Менск, частка полацкага княства, князь Усяслаў Полацкі, і вось гэта 11 стагоддзе. Пазней мы бачым самастойнага менскага князя, Глеб Менскі, 12 стагоддзе, які праводзіў ужо самастойную палітыку. Пазней Менск у складзе Вялікага княства Літоўскага і атрыманне Магдыбургскае права. Гэта самы канец 15 стагоддзя. І, безумоўна, мы павінны сказаць пра 17 стагоддзя, калі Менск быў цалкам зруйнаваны падчас вайны маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай. У 18 стагоддзі, у самым канцы, Менск увайшоў ці быў далучаны да расійскай імперіі і стаў цэнтрам губерніі. І ўжо ў 20 стагоддзі, 1918 год, гэта Менск, сталіца Беларускай народнай рэспублікі. І з гэтага часу сталічнасць Менску ў якасці сталіцы Беларусі, яна не падлягае сумневу. На працягу ўсяго вось гэтага перыяду ён з'яўляецца сталіцай нашай краіны. Раскажыце пра верхні горад. Верхні горад – гэта кропка, якая з'яўлялася доўгі час абарончай, але на сённяшні момант гэта з'яўляецца самай старажытнай забудовай Менску. Гэта раён ратушы сучаснай і раён вуліцы Кірыла і Мефодія. Вельмі важны момант, што ў 16 стагоддзі верхні горад пачаўся з вуліцы Збаровай, там, дзе знаходзіўся кальвінскі збор, пабудаваны менскім кашталянам Янам Глябовічам. І вось гэта Збаровая вуліца, таксама у 17 стагоддзі была забудова каталіцкімі святынямі і разам з рынкам утварыла верхні горад. На сённяшні момант гэта з'яўляецца адной з найпрыгажэйшых і найбольш такіх, на маю думку, старажытных і атмасферных частак гораду. Знакамітыя людзі і самыя значныя для гісторыі Беларусі падзеі. Гэта тыя людзі, якія з'яўляліся кіраўнікамі гораду. Вось пачнем з князя Глеба Менскага. Это самы пачатак 12 стагоддзя, які адасобіўся ад полацкага княства і праводзіў самастойную палітыку. Другі па значнасці, на маю думку, з'яўляецца менскі кашталян Ян Глябовіч. Гэта чалавек, дзякуючы якому ў Менску пачаліся пасяджэнні літоўскага трыбуналу, апеляцыйнага суда Вялікага княства Літоўскага. Менавіта дзякуючы Яну Глябовічу Менск стаў не толькі цэнтрам ваяводства, але Менск стаў адным з такіх палітычных і юрыдычных цэнтраў Вялікага княства Літоўскага. І гэта Караль Чапскі. Гэта гарадскі галава Менску ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, дзякуючы якому ў Менску з'явіўся тэлефон, конка, электрычнае асвятленне вуліцаў, каналізацыя, гарадскі вадапровад і фактычна вось уся інфраструктура Менску. Гэтых людзей я бы назваў такімі галоўнымі постацямі нашай сталіцы. Малавядомыя факты пра сучасную сталіцу краіны. Не кожны чалавек ведае пра феномен Менску 20 стагоддзя. Менск у другой палове 20 стагоддзя быў другім у свеце горадам па тэмпах урбанізацыі. Рост насельніцтва ў Менску быў такім жа, як рост Мехіка, напрыклад. Гэта фактычна за 20 гадоў у 2 разы вырасла насельніцтва гораду. Гэта каласальнейшыя тэмпы. І на сённяшні момант мы можам сказаць, што сталіца Беларусі, яна з'яўляецца адным з такіх буйных гарадоў Еўропы.
Таму вось гэты феномен Менску яму прысвечана некалькі кнігаў нават, калі казалі, што з руінаў фактычна з такіх папялішчаў вырас вялікі еўрапейскі горад. Ну і мне здаецца, што адным з такіх малавядомых фактаў з'яўляецца тое, што Менск быў не заснаваны ў 1067 годзе, а ён быў разбураны. Гэта значыць, што Менску значна больш гадоў, чым прынята сёння лічыць. Рубрика «Раім наведаць». У Менску на сённяшні момант мне здаецца, што ёсць шэраг такіх месцаў, якія можна наведаць наведніку. Гэта перш чаргу ратуша. Ратуша была адбудавана вось у пачатку 21 стагоддзя. Менск Магдебургскі і музей гораду. Вось там любы наведнік можа азнаёміцца з гісторыяй магдебургскага Менску. Таксама можна наведаць нацыянальны мастацкі музей, дзе сабрана мастацтва Беларусі. Ну і таксама, канешне, музей Максіма Богдановича, які знаходзіцца недалёка таго месца, дзе ён нарадзіўся. Сярод такіх маляўнічых пагоркаў траецкага прадмесця. Вось я бы сказаў, такія пункты мне здаюцца найбольш прывабнымі. Андрусь, адкажыце, калі ласка, на пытанне, чаму я люблю Менск? Мне здаецца, што ў першую чаргу Менск мне падабаецца, таму што звязаныя мае асабістыя жыццёвыя ўспаміны. Гэта універсітэт, гэта частка нашай гісторыі. Але мне падабаецца таксама, што гэта горад зялёны, горад, дзе вельмі шмат такіх зялёных насаджэнняў і вельмі шмат тых мясцінаў, якія звязаны з нашай гісторыяй. Захаваўся дом, дзе была абвешчана незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта вуліца Валадарскага, 9. Мне здаецца, што з нашай гісторыяй звязаны таксама шэраг плошчаў гораду, прывакзальная плошча, напрыклад, там, дзе адбываліся значныя палітычныя падзеі ў пачатку 20 стагоддзя. І вось гэта ўся прырода Менску, атмасфера Менску і разам з гістарычнымі падзеямі яны надаюць непаўторны каларыт. Ну і таксама у Менску ёсць шэраг вядомых евангельскіх цэркваў, якія, безумоўна, з'яўляюцца такой славутасцю гораду. Гэта і царква іванскіх хрысціян-баптыстаў на Райніс, комплекс такі, і нагурскага хрысціян веры евангельскай. Гэта ўсе мясціны мне асабіста вельмі блізкія. Таму вось я люблю Менск. Недалёка ад Менску знаходзіцца Трасцянец, трагічнае месца масавага знішчэння нацыстамі грамадзянскага насельніцтва. Яно мае нацыянальнае і міжнароднае значэнне. Пра яго пісаў Уладзімір Караткевіч. «Суайчыннік, стань, тут знішчалі людзей. Суайчыннік, запомні навек, 3 гады па 137 у дзень і ў гадзіну па 6 чалавек». Гэта значыць, што кожныя 10 хвілін тут навекі чарнеў небакрай, попел сэрцаў нашых ракоча ў зямлі. Памятай, памятай, памятай. Канешне, Менск – горад-герой. Амаль што геаграфічны цэнтр краіны. Адзіны ў Беларусі горад, які мае метрапалітэн. У Менску размешчаны цэнтральны батанічны сад, які адносіцца да ліку самых буйных садоў Еўропы. Для знаёмства з Менскам распрацавана больш за 70 спецыялізаваных экскурсійных маршрутаў. Таму кожны ў Менску можа знайсці штосьці сваё, як сталічнае, так і гістарычнае.